Добрый дзень, паважаныя сябры. Працягваем нашу працу над падрыхтоўкай да цэнтралізаванага тэсціравання. Сёння будзем разглядаць тэму назоўнікі першага, другога, трэцяга скланенняў, правапіс канчаткаў і скланення назоўнікаў у множным ліку. Назоўнікі першага скланення і правапіс канчаткаў. Склонавыя канчаткі залежаць ад характару, асновы і месца націску ў слове. Асновы назоўнікаў першага скланення могуць заканчвацца, напрыклад, на цвёрды зычны вясна, на мяккі зычны зямля, на зацвярдзелы зычны ж, дж, ш, ч, р, ц, на гкх. Аснова можа змяняцца ў выніку чаргавання галосных і зычных, рука, у руцэ і гэтак далей. Неабходна ведаць спецыфічныя для беларускай мовы канчаткі. У назоўнікаў з асновай на цвёрды зычны ў творным склоне пад націскам канчатак ой, ою, не пад націскам ай, альбо аю, сасной, сасною, бярозай, ганаруся кім чым, бярозаю. У давальным і месным склонах канцавы цвёрды зычны асновы чаргуецца з адпаведным мяккім. Сасна на сасне, чарада ў чарадзе, аплата пры аплаце. У назоўнікаў з асновай на мяккі зычны у давальным месным склоне канчатак і. Хвалія на хвалі, ніякіх не на хвалія і гэтак далей. У творным, у залежнасці ад націску, ёй, ёю, яй, яю. Назоўнікам з асновай на зацвярдзелы, у родным, давальным і месным склонах уласцівы канчатак «ы». Мяжа на мяжы, вуліца на вуліцы. У назоўніках з асновай на гх у давальным і месных склонах заднеязычныя гх чаргуцца са свісцячымі «зесе». Дарога на дарозе. Нельга гаварыць у беларускай мове таксама пісаць на дароге, на страхе і гэтак далей. У назоўнікаў з асновай на к у давальным і месным склонах пад націскам канчатак э, не пад націскам ы. Пры гэтым заднеязычны к чаргуецца са свісцячым ц. Дачка, дачцэ. Не дачцы, а дачцэ. Гэта павінны вы запомніць, таму што сустракаліся вельмі часта гэткія заданні, гэткія пытанні ў тэстах. Рука ў руцэ, але ручка на ручцы. Гэта вы павінны запомніць, таму што гаварыць у ручцэ неяк яно і вымаўляецца і пішацца вельмі не гэтак, як павінна. Пераходзім да назоўнікаў другога скланення і правапіс іх канчаткаў. Да назоўнікаў другога скланення характэрныя асновы на цвёрды зычны, на мяккі зычны, на зацвярдзелы, на заднеязычны. Аснова можа змяняцца ў выніку чаргавання заднеязычнага х са свісцячымі зесе. Луг на лузе, гарох у гаросе. Цвёрды т чаргуецца з ц. Золата у золаце. Я лічу, вы гэта ведаеце, таму што дзеканне, цеканне гэта з'явы, якія вельмі часта сустракаюцца ў мове, і па іх пытанняў няма. У асноўным у тых, хто гатовіцца к тэстам. Цяжкасці могуць узнікнуць ва ўжыванні канчаткаў роднага і меснага склону. Якраз такі вось гэтыя канчаткі роднага і меснага склону яны больш за ўсё і часцей за ўсё сустракаюцца ў тэстах. Таму разглядаем. Вельмі вялікая тэма, але мы павінны яе разабраць. Назоўнікі мужчынскага роду ў родным склоне могуць мець канчаткі ая і ую у залежнасці ад лексічнага значэння. Але шмат ёсць група студэнтаў, група абітурыентаў, выбачаюся, якія не толькі ад лексічнага значэння, але і не ведаюць, што ў родным склоне ая, ую. Па-першае, вы павінны запомніць, што ёсць ая, ую канчаткі ў родным склоне. Яны ўжываюцца ў родным склоне. Ніякіх другіх канчаткаў быць не можа. Паехалі. Спачатку разбіраем канчаткі а-я. Гэтыя пункты вы павінны сабе хоць нейкім канспектам, нейкім і тэзісамі, але павінны вельмі добра ведаць. А-я маюць назоўнікі, якія абазначаюць асоб істот. Вельмі проста. Чалавека, агранома, каня, салаўя, Івана. Канкрэтныя прадметы рэчаіснасці, якія падаюцца лічэнню. Таксама нескладана. Падручніка, відэльца, тэлевізара. Установы, прадпрыемствы, грамадскія арганізацыі, штаб універсітэта. Таксама геаграфічныя і астранамічныя паняцці, населеныя пункты мясцовасці, горада, віцебска і гэтак далей. Адзінкі вымярэння, пэўныя прамежкі часу. Метра, грама, рубля, ампера, літра, чэрвеня,
і усе астатнія прыклады. Але ранку, веку, абеду, без году тыдзень, з году год. Сустракаюцца вось гэтыя вось словы век, ранак, абед. І таксама павінна выбраць суаднесенне, калі суадносіцца назоўны склон, родны склон і ці правільна пераведзены ў родны склон гэтае слова. І, напрыклад, калі будзе ранак, ранка, калі вы выбераце, то гэта будзе неправільна. Таксама я маюць канчаткі часткі цела чалавека або жывёл, носа, рота, хваста, але твару. Таксама павінны запомніць. Тэрміны радыуса, суфікса, пратона, дзеяслова, лагарыфма, але склону, тэксту, роду. Назвы танцаў і розных гульняў, народных, спартыўных, картачных, танца, вальса, пасьянса. Канчатак ую маюць назоўнікі са зборным значэннем лесу, ельніку, натоўпу і астатнія прыклады. Але як заўсёды выключэнні. Сквера, скверыка. Заўвага. Назоўнік народ у спалучэнні з няпоўнаколькаснымі словамі тыпу многа, мала, шмат ужываецца з канчаткам у, многа народу. У астатніх выпадках з канчаткам а, беларускага народа. Назоўнікі з суфіксам ок, барок, гаёк, лясок, з памяншальна-ласкальным, ужываюцца з канчаткам а, барка, гайка, ляска, садка. Абстрактныя назоўнікі, якія абазначаюць абстрактна-разумовыя паняцці, нейкія адцягнёныя якасці, прыметы, абавязку, азарту, блакіту, пішам з канчаткам у. Дзеянні, працэсы, стан, розныя адчуванні і пачуцці таксама. Напрамкі ў прасторы, месца, таксама неакрэсленыя прамежкі часу таксама. Заўвага. Некаторыя назоўнікі гэтай групы з суфіксам ок у родным склоне ўжываюцца з канчаткам а. Вяршок, вяршка, лужок, лужка. Таксама канчатку ую маюць грамадскія фармацыі, сацыяльна-палітычныя плыні, навуковыя тэорыі, капіталізму, гуманізму, розныя захворванні, з'явы прыроды, розныя падзеі. Што можна сказаць па гэтых пытаннях? Яшчэ у нас застаўся трэці пункт. Гэта разнастайныя рэчывы, матэрыял, у тым ліку хімічныя элементы і злучэнні цукру, перцу, шакаладу, кіслароду. Ліст дуба зроблены з дубу. Гэта павінна запомніць, таму што ліст дуба, дуб як дрэва, якое зараз, можна сказаць, жывое, якое расце, якое ёсць у гэты момант, напрыклад, на нейкай сцежцы, на нейкай вуліцы, і, напрыклад, зроблены з дубу. Дуб гэта як матэрыял. Але авёс, хлеб, бітка, торт, пірага, каравая пішам праз я. Патрэбна запомніць, што некаторыя назоўнікі маюць паралельныя канчаткі, у залежнасці ад семантыкі, якую набывае слова ў кантэксце. Посуд з крышталю, хакеісты крышталя. Стаяў ля ўвахода, 5 хвілін да ўваходу. Без газу, работнікі Мінгаза. Вось гэтыя нейкія паралельныя канчаткі яны вельмі рэдка сустракаюцца, нават я зараз не ўспомню, калі яны паследні раз сустракаліся. Але 8 пунктаў па канчаткам я і таксама 3 пункты па канчаткам ую вы павінны запомніць. Вось гэты вось слайд вы павінны запомніць і вельмі добра разабраць, каб правільна зрабіць тэст. Нават зараз не успомню, якое заданне, але калі гэта было ў 18-м годзе, то зараз адкрыю і пагляджу. Зараз нават шукаць доўга не буду, але у розных варыяцыях задання яны сустракаюцца. Можа, не ў кожным годзе, але гэтае заданне я бачыў часта. І не заўсёды іх можна рашыць правільна. Пераходзім да меснага склону. У месным склоне назоўнікі мужчынскага роду другога скланення могуць мець канчаткі е, ую і ы. Агульныя асабовыя назоўнікі маюць наступныя канчаткі. Е, калі аснова на цвёрдазычны, аб браце, апекуне, лесаводзе, рыбалове, Іване. У на ж, ш, ч, дж, р, ц, і таксама на г, к, х. Аб мужу, чытачу, выхадцу, рыгору, талашу. І канчатак ю, калі аснова на мяккізычны. Аб вучню,
герою, кавалю, Мікалаю. Назоўнікі дзед, прадзед маюць варыянтныя канчаткі пры дзедзе і пры дзеду, а назоўнікі з націсканым канчаткам «о» тыпу Пятро скланяюцца к назоўнікі з нулявым канчаткам «а Пятру». Вось гэтыя варыянтныя канчаткі, усе варыянтныя, заўсёды запомніце, варыянтныя моманты на тэстах стараюцца не даваць, таму што калі нават у правілах у розных дапаможніках гэта даюцца як варыянтныя нейкія прыклады, то каб не было ніякіх заўваг да аўтараў тэстаў, то даюцца вельмі канкрэтныя прыклады, якія заўсёды ёсць чорным па беламу напісаны у дапаможніках, у падручніках. Канчатак «е» маюць неадушаўлёныя назоўнікі з асновай на цвёрдаязычныя і на «гх», калі чаргуюцца з мяккім «з», «с». У голасе, у слозе, на паверсе. Канчатак «у», «ю» маюць усе назоўнікі мужчынскага роду з асновай на «к», на ветраку, досвітку, пагорку, пачатку. Некаторыя канкрэтныя назоўнікі з асновай на «гх», аб мозгу, сцягу, мурагу, тварагу. Абстрактныя назоўнікі з асновай на «гх», аб бегу, подзвігу, граху, смеху. Запазычаныя назоўнікі з асновай на «гкх», аб бульдогу, жэмчугу, дыялогу. Злучэнне з прыназоўнікамі на «па», «у», на ляту, на бягу, на раду, у хаду, на віду. Назоўнікі ніякага роду з асновай на «кх», у вуху, а не у вусе, на воблаку, а не на воблацы, абрэху. Назоўнік малаку ўжываецца з канчаткам у малаку, радзей з у малаце. Канчатак «і» пішацца ў назоўніках мужчынскага і ніякага роду, аснова якіх заканчваецца на мяккі зычны. Агонь у агні, музей у музеі. Канчатак «ы» маюць назоўнікі з асновай на зацвярдзелы зычны, шыпячыя рц, на нажы у бары. Назоўнік «двор» са значэннем «не ў хаце» мае канчатак «э». Параўнайце. Гулялі ў двары, холадна, на дварэ. Гэта тое ж самае, што і з дубам. Амаль такі, таму што ўсё залежыць ад значэння. Пераходзім да назоўнікаў трэцяга скланення і правапісу іх канчаткаў. У назоўнікаў трэцяга скланення адрозніваюцца асновы на мяккіязычны, на губнаязычнае і уніскладовае, на шыпячае і на літару «р». Канчаткі, якія сустракаюцца ў трэцім скланенні, вы можаце паглядзець у табліцы, якая прыведзена на слайдзе. Калі склон назоўны, то тып асноў і ўзор скланення вы можаце бачыць на экране. Калі аснова на мяккі, столь, гусь, медзь. Калі на губны, кроў, глыб, верф. Калі на шыпячы і калі на «р». У родным, давальным і месным склонах канчаткі аднолькавыя і «ы». У творным склоне назіраецца падаўжэнне зычнага асновы, апрача губных і «р», калі ён знаходзіцца пасля галоснага, а ў назоўніках з асновамі на губныя і «р» пішацца апостраф. Скланенне назоўнікаў у множным ліку вы зараз можаце бачыць на экране. Вельмі шмат матэрыяла, інфармацыі, але табліцы вы можаце паглядзець самі, таму што, напрыклад, разабраць кожны склон, паглядзець і, напрыклад, нешта для сябе вылучыць нейкую інфармацыю. Але скажу, што ў родным склоне нулявы канчатак маюць назоўнікі ладдзя, пападдзя, свіння, ладзей, пападзей, свіней. Назоўнікі чалавек і дзень. У родным склоне варыянтныя канчаткі ці нулявы могуць мець назоўнікі мужчынскага роду, калі ад адзінкі вымярэння, некаторыя парныя прадметы або некаторыя нацыянальнасці. Назоўнікі салдат, салдатаў, партызан, партызанаў. Назоўнікі ніякага і жаночага роду з асновай на адзін зычны. Бяроз, бярозаў, куль, куляў. Але толькі кароў, траў, спраў, вуліц, настаўніц, аперацый, гэтак далей. Назоўнікі ніякага жаночага роду з асновай на адзін зычны. У творным склоне некаторыя назоўнікі ўжываюцца з варыянтнымі канчаткамі. Грудзямі грудзьмі, касцямі касцьмі. Назоўнікі плечы, вочы, вушы, дзверы у творным склоне могуць ужывацца з канчаткамі амі, ямі і ыма, плячамі, плячыма
вачыма, дзвярыма. Усе гэтыя табліцы, якія я вам даў на слайдах, вы можете разабраць, нешта для сябе вылучыць, таксама парашаць разам з зборнікамі тэстаў ЦТ, каб гэта было больш зразумела. Але гэтых заданняў я бачыў не шмат. Напрыклад, вось я зараз гляджу на гэтую тэорыю, і мне не вельмі, я прыпамінаю, што мне не вельмі хацелася сядзець і разбіраць вось гэтыя табліцы, таму што колькі я рашаў тэстаў, не вельмі часта бачыў гэтыя прыклады. Таму ж можете пазнаёміцца, нешта для сябе вылучыць, нешта для сябе выпісаць і запомніць. Поспеху вам у выкананні і вырашэнні тэстаў. Каб сувязацца са мной, вы можете напісаць мне на электронную пошту і таксама ў сацыяльныя сеткі ВКонтакце. Мне будзе вельмі прыемна, калі вы націснеце лайк, калі вы націснеце на кнопку падпісацца і таксама калі аставіце камент. Гэта вельмі добрая матывацыя, каб здымаць відэаролікі далей. З вами быў канал Падрыхтоўка да ЦТ. Усім добрага настрою і добрага